Вітаем вас, у эфіры Беларусь-3 навіны культуры на календары субота 21 ліпеня. І гэтым разам мы завітаем на міжнародны фестываль сярэднявечнай культуры і музыкі «Наш Грунвальд». Падкажам, дзе паслухаць імправізацыі на экзатычных інструментах. Агучым цікавыя праекты тэлеканала «Беларусь-3», а напрыканцы пагартаем альбом «Містэрыі Гервят» разам з фотамастаком Валерыем Вядрэнкам. Пра гэта і шмат іншага далей у выпуску. Сёння і заўтра ў музейным комплексе «Дудуткі» адбудзецца 10-й міжнародны фестываль «Наш Грунвальд». На працягу 2 дзён пройдуць рыцарскія турніры ў пешым страі ў фармаце шчыт-меч, турнір лучнікаў, а таксама масавыя бітвы бугурты і бітва двароў. На фестывальных сцэнах выступяць лепшыя фолк і рок-калектывы Беларусі, Расіі, Ірландыі і Германіі. Таксама пройдуць майстар-класы па сярэднявечных танцах і рамёствах. Будзе працаваць горад майстроў і інтэрактыўныя пляцоўкі па вырабе даспехаў. Плаўленне руды, афарбоўцы тканіны, ганчарныя і кавальскія майстэрні. Якія культурныя падзеі варта наведаць жыхарам і гасцям сталіцы, убачым у наступным сюжэце. На цэлы уікенд мінчане змаглі пагрузіцца ў атмасферу спакою, чысціні і здаровага ладу жыцця. У сталіцы традыцыйна правялі фестываль экалагічнай культуры «Пастернак». Нам хотелось всегда, чтобы наш проект ассоциировался с чем-то интеллектуальным, прогрессивным, ну и в таком синергизме с полезным продуктом. Это название у нас пришло в голову, и вот уже 3-й год это «Пастернак», его уже знают люди, у нас есть своя аудитория, которая его ждет. 135 удзельнікаў фестываля прадставілі сваю прадукцыю і паслугі. Госці пляцоўкі маглі паспрабаваць натуральныя прадукты харчавання, наведаць майстар-класы, азнаёміцца з экалагічнай і натуральнай касметыкай, якая не праходзіць іспыты на жывёлах. Радовать все экологические проекты, инициативы в Беларуси и не только в Беларуси, и сделать площадку, которая объединит единомышленников и позволит людям, просто простым людям, увидеть, что экологический образ жизни – это классно, весело, это не занудно. Спецыяльна запрошаныя спікеры з-за мяжы правялі лекцыі на хвалюючыя тэмы. Вялікую увагу арганізатары надалі і спорту. Так, на адкрытым паветры усе жадаючыя маглі паспрабаваць сябе ў кросс-фите. Кроссфит – это функциональные тренировки, направленные на развитие всех качеств. Сейчас была открытая тренировка. Была гребля, приседания, отжимания, и на велосипеде люди ехали. Полезны тем, что нет привыкания к нагрузке. Все время у людей разные тренировки. И за счет этого они быстрее добиваются своих целей. По суседству размясціліся і стэнды аматараў йогі. Дарэчы, гэты напрамак знакаміты не толькі фізічным уздзеяннем на цела и организм, але и психологичным уплывом на человека. Это занятие, которое проходит 1,5 часа в студии, например, или ты самостоятельно практикуешь, ты понимаешь, что ты выходишь из зала и переносишь это в свою повседневную жизнь. То есть налаживается, есть йога-питание, йога-поведение, может, просто общая гармония внутри находится, и ты, занимаясь, обретаешь ее и спокойнее, как-то рассудительнее начинаешь воспринимать окружающий мир и видеть хорошее больше. Тут же гости фестиваля назирали за электромобилями, вучыліся правильно сартыраваць смецце. Увечары гэтага дня кожнага наведвальніка чакала і канцэртная праграма. Сёння, як і кожную суботу ў верхнім горадзе ў Мінску адбываецца музычны праект «Пешаходка». Яго мэта забяспечыць слухача якаснай жывой музыкай, а таксама пашырыць музычны кругагляд жыхароў горада Мінска і гасцей сталіцы. Ад ранку да вечара ў межах праекта выступаюць вулічныя музыканты, паэты, танцоры і іншыя творчыя людзі. Усяго арганізавана некалькі пляцовак побач з ратушай, у музычным завулку і ў карэтнай майстэрні, дзе адбываюцца асноўныя канцэрты. Акрамя таго, у 20:30 адбудзецца чарговы канцэрт цыклу «Класіка ля ратушы». Сёння ён прысвечаны чароўнаму свету аперэты. На сцэне выступяць салісты Беларускага дзяржаўнага музычнага тэатра ў суправаджэнні аркестра. А ў праграме прагучаць фрагменты класічных аперэт і эстрадныя хіты. Госцем вечара стане скрыпачка Маймуна. Тым часам аматараў арганнай музыкі сёння запрашаюць на канцэрт музыка парыжскіх сабораў у сталічны касцёл святога Сымона і святой Алены. За арганам выступіць лаўрэат міжнародных конкурсаў Кацярына Нікалаева. У праграме прагучаць творы Цезара Франка, Каміля Сен-Санса і Шарля Відора. Каментарыі да праграмы зробіць музыказнаўца Ольга Савіцкая.
Адразу пасля выпуску навін культуры тэлеканал «Беларусь-3» пакажа ўрачыстае адкрыццё фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску. Гэтая падзея традыцыйна сабрала ў летнім амфітэатры лепшых эстрадных выканаўцаў Беларусі, Расіі, Украіны, Казахстана, Ізраіля, Польшчы і іншых краін. Сярод удзельнікаў канцэрта выступілі Мікалай Баскаў, хор турэцкага, Ірына Дарафеева, Анатолій Ярмоленка, Зара Алексеев і многія іншыя зоркі. Трансляцыю ўрачыстага адкрыцця фестывалю глядзіце адразу пасля гэтага выпуску. Заўтра ў брэсцкім акадэмічным тэатры драмы можна ўбачыць спектакль «Малыш Янот». Пастаноўку ажыццявіла Валянціна Янавец. Гэта маляўнічая казка амерыканскай пісьменніцы Ліліан Мур раскажа самым маленькім гледачам пра тое, як змагацца са сваімі страхамі. Бо тое, што найбольш палохае нас па начах, часцяком не больш, чым уласнае адлюстраванне ў маленькай сажалцы. І каб перастаць баяцца свае страхі, дастаткова простай усмешкі. Сёння ў Гомельскім абласным драматычным тэатры гледачу прапануюць камедыю «Любоў і галубы». Гэта п'еса Владзіміра Гуркіна атрымала ўсерасійскую вядомасць адразу ж пасля пастаноўкі. Усе яе героі рэальныя людзі, жыхары невялікага горада ў Іркуцкай вобласці. Работнік леспрамгаса Васіль Кузякін захапляецца разглядзеннем галубоў, а яго жонка Надзя зусім не разумее гэты рамантычны парыў. У іх доме пастаянныя канфлікты, бо галубы – дарагое хобі для вясковай сям'і. І вось аднойчы, атрымаўшы траўму на вытворчасці, Васіль едзе на курорт, дзе знаёміцца з інтэлігентнай дамай, якая любіць галубоў. Пастаноўку спектакля на гомельскай сцэне ажыццявіў Сяргей Кавальчык. Далей пазнаёмімся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. Тайваньскі дызайнер інтэр'еру Хэнк Джен стварае мініяцюрныя мадэлі вуліц і хатніх інтэр'ераў. І гэта не проста хобі. Са сваімі творамі майстар прымае ўдзел у міжнародных конкурсах. Это одна з вуліц тайваньскай сталіцы. А гэта і мініяцюрная копія. Аўтар Хэнк Джен, дызайнер інтэр'еру з Тайбэя. Ён стварае надзвычай рэалістычныя мадэлі, а потым дзеліцца імі са сваімі падпісчыкамі ў інтэрнэце, а іх больш за 32 000. Калі праца не выглядае рэальнай, то і фота не будзе такім цікавым. Мне здаецца, што ўсім маім падпісчыкам падабаецца, калі на фота бачная мая рука. Яна індыкатар маштабу. Першую сваю мініяцюрную мадэль Джен стварыў больш за 3 гады таму. Гэта быў рэстаран, які ён наведваў, калі вучыўся ў Японіі. З тых часоў ён увесь час памяншаў памеры сваіх работ. Аўтамабілі, якія стаяць на мініяцюрных вуліцах, Джен звычайна купляе ў крамах. Аднак усе будынкі і дробныя дэталі, такія як часопісы і мэбля, стварае сам. Мастак часам працуе па 12 гадзін у дзень, але канчатковы вынік варты ўсіх намаганняў. А гэта і ўдзел у міжнародных конкурсах і вялікая цікавасць з боку гледачоў. Заўтра на сцэне беларускага дзяржаўнага акадэмічнага музычнага тэатра можна ўбачыць нядаўнюю прэм'еру балета «Тытанік» з музыкай Олега Хадоскі. Пастаноўку ажыццявіў малады беларускі балетмайстар Сергей Мікель. Ён жа напісаў і лібрэта да пастаноўкі. Вобраз Тытаніка ў балеце паўстае як метафара грамадства, якое жыве несправядліва і заганна. Яго гібель – гэта крах ханжацкай маралі. У спектаклі паднятая і тэма чалавечай адзіноты і крызісу ўнутранага свету на фоне тэхнічных дасягненняў. Тым часам на сцэне Купалаўскага тэатра будзе паказаны неўміручы рэвізор паводле вядомага твора Мікалая Гогаля у пастаноўцы мастацкага кіраўніка тэатра Мікалая Пенігіна. Сюжэт застаўся нязменным, але дзеянне перанесена ў беларускую глыбінку 60-70-х гадоў 20-го стагоддзя. Спецыяльна для пастаноўкі Марыя Пушкіна пераклала п'есу Гогаля на трасянку, а над сцэнаграфіяй працаваў літоўскі тэатральны мастак Марыус Яскоўскіс. Заўтра ў праекце «Наперад у мінулае» мы завітаем з фальклорнай экспедыцыяй у вёску Стаўры Ачанскага раёна, дзе даведаемся пра адметнасці тутэйшага абраду выпякання каравая у выкананні народнага клуба беларускай нацыянальнай кухні «Гаспадынька». Таксама вас чакае гісторыя, легенды, паданні, традыцыі і песні рэгіёна. А ў выніку вандроўкі з'явіцца новая арыгінальная версія аўтэнтычнай песні ў выкананні Андрэя Коласава. Праект «Наперад у мінулае» глядзіце заўтра ў 10:10 на тэлеканале «Беларусь-3».
Трэці музычны фестываль «Імпралета» збярэ заўтра ў музеі майстэрні Заіра Азгура лепшых музыкантаў-імправізатараў Мінска. Кантраляваную і спантанную імправізацыю з выкарыстаннем акустычных інструментаў і сэнсавых графікаў прадставіць беларуска-польскі праект «Віктар Сямашка» і фантастычныя плыўцы. З медытатыўнай музыкай на японскіх флейтах выступіць «Антара». Незвычайнай імправізацыі на прэпарыраванай гітары і спружынах прадставіць шумавы дуэт LF Spring Rock, а мастацкі кіраўнік фестывалю лідар гурта «Князь Мышкін» Леонид Нарушевич выступіць разам з акардэаністам Алексеем Варсовай. У Нацыянальным гістарычным музеі Рэспублікі Беларусь разгорнута персанальная выстава графікі беларуска-ізраільскага мастака Язэпа Капеляна «Нетанія Мінск». На ёй прадстаўлена 30 графічных твораў, выкананых у розных тэхніках. Эстампы настройваюць гледача на ўзвышанае і адухоўленае ўспрыманне навакольнага свету, якое уласціва самому аўтару. Іосиф Капелян нарадзіўся ў Бабруйску, затым у сталыя гады пераехаў у Тель-Авіў. Мастак аформіў больш за 130 кніг. Зараз актыўна займаецца грамадскай дзейнасцю, узначальвае аб'яднанне прафесійных мастакоў Ізраіля. Сёння ў касцёле на Свяцейшай Троіцы ў Гервятах адбудзецца канцэрт салісткі Вялікага тэатра Беларусі Алены Сіняўскай. У праграме прагучаць духоўныя творы і класічныя арыі. А напярэдадні ўбачыў свет новы альбом фотамастака Валерыя Вядрэнкі «Містэрыі Гервят», прысвечаны памяці пробашча парафіі. Мы сустрэліся з творцам, пагарталі альбом, а таксама даведаліся, што натхніла на яго стварэнне. Здравствуйте, Валерий. Вы как-то сказали, что в Гервятах пережили настоящий культурный шок. Для человека, который много путешествует по Беларуси и по миру, это даже удивительно. Краем уха когда-то где-то что-то слышал о Гервятах, и случайно в интернете я нашел какие-то фотографии. Костел не произвел на меня совершенно никакого впечатления, но я там увидел скульптуры. А где еще найду в Беларуси столько скульптур? Я думаю, вот туда надо съездить. И потом я без остановки, я снимал часа 4. Я просто не ожидал увидеть то, что я увидел. Когда половина фасада была отреставрирована, а другая половина вся в лесах. День был просто фантастический, вот как специально. Был ливень, был снег, было солнце, был опять снег. И все это за 4 часа. В Беларуси, пожалуй, это единственное место, которое на меня произвело такое впечатление. Если брать по миру, то это Саграда Фамилия в Гауди в Барселоне. Ваши образы костела дополнены личными ощущениями. Вот где-то грань, переступив через которую можно затронуть чувство верующих. У меня изначально чистый помысел. Я знаю, что такое вера, я знаю, что такое отношение к сакральному, и никогда я себе не позволю это переступить. А здесь и речи об этом не было. Я не скажу, что работы получились сложенные, там больше раздумий, там больше трагедий, потому что одно дело это первое впечатление, а другое дело, когда ты вникаешь во все это и видишь и Евангелие, и состояние веры в современном мире, они очень интересно расположены. За ними все время солнце. И чтобы увидеть их как скульптуры, нужно приехать вот где-то в середине лета на закате, чтобы обязательно был чистый свет. Все становится другим, и, наверное, таким, как оно должно быть, более строгим и больше внутренней сосредоточенности. И когда ты там спокойно ходишь, начинаешь понимать, что и вера, и традиция – это не пустые слова. В презентованный альбом вошли еще и бытовые фотографии. 70% денег, которые ушли на ремонт, собрали прихожане. Только благодаря им, получается, все это мы можем видеть. Самое главное, что я увидел так, как если бы меня там не было. И когда я просмотрел весь материал, отобрал этих бабушек, этих молодых людей, мне очень понравилось. Я видел абсолютно искренних людей, для которых это место настолько важно, и они гордятся тем, что у них это есть. Альбом создавался еще при жизни ксенза Нестюка Леонида Петровича. Его уход внес какие-то корректировки? Единственную коррективу. В первом варианте альбома его фотография была на последней странице, а в печатном варианте она оказалась на первой странице. К сожалению, в траурной рамке. Спасибо и до новых встреч с вашим творчеством. Всего доброго.
На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале Беларусь-3, але і на нашым YouTube-канале. А адразу пасля выпуску вас чакае трансляцыя ўрачыстага адкрыцця фестывалю «Славянскі базар» у Віцебску. Да сустрэчы!